Азбука грамадзяніна. Проект увасоблены ў інтэрактыўнай дзелавой гульні сёння стартаваў у Гомелі. Яго аўтары – гарадскі камітэт БРСМ і юрыдычны факультэт Дзяржуніверсітэта імя Францыска Скарыны. Сэнс і задача гульні – павысіць электаральную актыўнасць юнакоў і дзяўчат. Як гэта праходзіла на практыцы, даведалася Марына Джалая. Что такое парламент, як проходять выборы, якими повномоцтвами наделенные депутаты. Мноство, на первый погляд, простых пытанняў, некоторых студентов все ж таки поставили в тупик. Гульня «Азбука грамадзяніна» на передадні выборов депутатов Палаты представников Национального сходу Республики Беларусь пройдет во всех районах Гомельщины. Там разные роли в этой игре, и есть роли и депутата, и спикера, и прокручивается принятие тех или иных законов, то есть обсуждение их. И тем самым они поймут вообще, в принципе, важность деятельности депутата Национального собрания. Аўтары гульні непакоюцца, што моладзь слаба цікавіцца палітыкай. Слухаць аб дзяржаўным уладкаванні і законадаўчай вертыкалі падчас лекцій не заўсёды цікава. Такая інфармацыя часта праходзіць, як кажуць, міма. А вось тыя ж самыя звесткі ў гульнявой форме запамінаюцца хутка і без напружання. Лучше всего с точки зрения учебного процесса усваивается не просто переданный материал в ходе лекции, а тот материал, который еще опробирован на практике. Это вообще в русле тех задач, которые давно ставятся главой государства, а практика ориентированности и образования. Это такой, может быть, небольшой элемент, когда в ходе такой деловой игры это опробируется. Первая гульня объединяла больше полусотню будущих выборщиков. Студенты на протягу 45 хвилин моделировали разные ситуации, связанные с работой белорусского урада и парламента. Мы хотим сделать так, чтобы эта деловая игра действительно была многогранна, и молодые люди, принимавшие в ней участие по окончанию, делали действительно для себя важные первые шаги в сторону интереса государственного устройства и политики в целом. Деловая гульня складалася з 5 блокаў. Першыя 4 інтэрактыў нацэлены на абнаўленне ведаў аб дзяржаўным кіраванні, парламенцкай сістэме, парадку фарміравання работы Палаты прадстаўнікоў і Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. 5 – непасрэдна сама гульня, падчас якой маладыя людзі прыміралі на сябе ролю грамадскіх і палітычных дзеячаў і ўдзельнічалі ў працэсе разгляду законапраекта і канчатковага прыняцця закона. В мероприятии мы сочетали такие познавательные методики, то есть мы раскрыли содержание темы парламента и в то же время это преподнесли в игровой форме, чтобы это было проще для восприятия. Калі гульня пройдзе ва ўсіх районах Гомельшины, можна будзе рабіць выводы аб яе эфектыўнасці. Затым, магчыма, аналагічны дзелавы інтэрактыў распрацуюць напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў. Марына Джалая, Валерий Гапанько, телерадыёкампанія Гомель.